Радая вітаць вас. Наша каманда ізноўку мае намер накіравацца туды, дзе дагэтуль можна адшукаць рэдкія дыяманты з нашай агульнай культурнай скарбніцы. Рушым разам наперад у мінулае Гродзеншчыны. Свой рух па Лідскім раёне мы спыняем на хутары, што называецца Збляны. На сённяшні дзень тут пражывае ўсяго каля двух дзесяткаў чалавек, але ўвогуле паселішча мае вельмі багатую гісторыю. Пра гэта я абавязкова вам распавяду. Пакуль жа знаёмімся з носьбітамі тутэйшага фальклору. Всем привет! Я здесь, в Минской студии звукозаписи. Следить за экспедицией и выбирать песню мы будем вместе с популярной певицей Викторией Олешко. Дорогие гостики, чакаем вас с далекого краю, с дороги сбились, кони заблудились. Просим у нашу колхозную деревеньку. Выгоняй, маці, каваля з хаты, выгоняй, маці, каваля з хаты, бо каваль малады хоча на чабаці, бо каваль малады хоча на чабаці. Ой, рузе каля млына расцвіла каліна, там дзяўчына воду брала, сама чарнабрыва. Я набрала, набірала, а як воды набірала, плакаць пачынала. Бацька добры, а маці ліхая, не пуская пагуляць і кажа маладая. Пусці, маці, пагуляць, я не забаўлюся. Як запее першы певень, я домой вярнуся. Пяе певень, пяе другі, зязюля кукуе. Кліча маці вячэраці, а дачка не чуе. Кліча маці... У 67-м годзе мінулага стагоддзя пачаў збірацца калектыў хутара Збляны. І мы, я, і кум мой, і яшчэ адзін быў, яго ўжо няма, царства яму нябеснаму. Мы хадзілі тады, з Гродна трэнер прыязджаў. Мы трэніраваліся цэлы месяц. Збляне не такая вёска пявучая была. Як і паўсюль, чалавечы фактар. Калектыў можа існаваць толькі там, дзе ёсць энтузіасты. Быў тут замясціцелем у нас Владимир Болеславович Едка, ён чуў нашы выступленні, ўсё, а яго жонка была ў клубе, заведующая клуба, прыехаў, стаў прасіць. Ну і мы ўжо так, як пашлі да Парэчы з 2000 года, і так там ужо і мы добыли до этой поры. Можно пробовать. Можно пробовать писать, да. С куплетика сразу. Да. Как многие девочки, Вика Олешко начинала петь в школьной самодеятельности. Тогда было модно перепевать хиты известных исполнителей. Я тучи разведу руками. И всем так нравилось, что выходит маленькая девочка, 13-летняя, и басит. И интересно то, что тогда мой руководитель по самодеятельности, он почему-то мне давал именно мужские песни. Каждый артист, который к нам приходит, имеет определенную цель. Интересно, какая она у Виктории? Я очень люблю эксперименты всякого рода. И мне очень интересно делать белорусскую народную песню в эстрадной обработке. И себя попробовать, и просто я такой человек. Жонка мужа знаравила, жонка мужа знаравила, три дні в печи не палила, три дні в печи не палила. Тая печь околела, тая печь околела, в печи дров не полена, в печи дров не полена. мужа запрагая. Жонка мужа запрагая, в лес по дрова выезжая, в лес по дрова выезжая. Сама дров зарубая, сама дров зарубая, велькі воз накладая, под гару сама сядая. Увогуле паселішча Збляны існуе не менш за 10 тысячаў гадоў. Пра гэта сведчыць знойдзеная непадалёк стаянка першабытнага чалавека эпохі мезаліту. Яна цягнецца на 800 метраў. Тутэйшы настаўнік адшукаў тут прылады працы, наканечнікі стрэлаў, што датуюцца 7-10 тысячагоддзямі да нашай эры. У пісьмовых крыніцах Збляны ўпершыню ўзгадваюцца пад 1492 годам у кнізе грашовых выплат караля Казіміра Ягелончыка. Гэты запіс сведчыць, што Збляны былі велікакнязскім дваром, належалі нейкаму сестрынцу і першапачаткова называліся Ізбляны. Пэўны час яны з'яўляліся цэнтрам павету. У першай палове 16 стагоддзя Ліда, Беліца і Збляны заставаліся велікакняжацкімі дварамі. У другой палове маёмасць перайшла да Радзівілаў. Прыйшла я дадому, прыбрала ў хаце, ой, пойду до кумки, новости узнать. Пришла я до кумки, стала под оконцем, сядить кум с кумою, сияют как солнце. Ей он там горелку, есть куриную шейку, а я не стерпела, да и побила шибку. А я не стерпела. Мы на хутар Збляны Лідскага раёна, у гасцях у мясцовага фальклорнага гурта. Есть у мяне курка, курка полохлива, залетела в хату, шибочку побила. Будешь тебе курка, курка шибкой бити, пока будет до тебе мой кумок ходить. Пока будет до тебе твой кумок ходить. На вялікі жаль, сёння ў народнай песні мужчыны рэдкасць. У гэтым сэнсе мясцовым пяўням пашчасціла. У іх ёсць саліст, адзін зато вельмі паважаны, мясцовы староста. У нас хлопцаў было много, а дзяўчат мало было. А если у Збляну, у нашай церкві, які фест бывае ўжо, там у нас пошку, як ужо мы зовем там яшчэ. Тады мы приглашаем посторонних дзяўчат. Вот из Чаховщины, большинство порецкие, мостовляне. Мостовляне. Ой, уделывала, выговаривала, ой, уделывала, выговаривала. В творческой карьере любого артиста важно встретить человека, который даст мощный толчок в творческом развитии. Таким человеком для Вики стал народный артист Василий Раинчик. Ну, я несказанно благодарна и судьбе, и Василию Петровичу Раинчику, что вот когда-то я маленькой девочкой, 16-летней, попала под его крыло, потому что, человек, начинающий петь, он мечтает, чтобы с ним поработал профессионал. Колись у Зблянах культурное жыццё бурлела. Молодежи было некалі много, хлопцаў. Дзяўчат нас было мало, мы 7 класаў пакончылі з Клаўдзяю. Тыя хлопцы по 30, нам по 17 пошли разам з імі. Всюды хадзілі на танцы, ўсё. А тады спектакли ставілі мы нават. Сцэну рабілі, выступалі, пяюць жаворонки, паўлінку. И наши соседи. Наши соседи, я ж кажу. А можно сделать так? Я не перескочу. На ми. Я не перескочу. Угу. Очень часто случается, что артист не всегда исполняет ту музыку, которую он любит и слушает. А дело в том, что так совпало наконец-то, что то, что я слушаю, то я исполняю. Исполняю в последнее время шансон. Мне это направление близко, я последние 2 года в нем усиленно работаю, репертуар пополняю именно такими песнями. Не только мне это нравится, но и моей публике. Наконец-то я нашла свой стиль. Ой, не светить месяченьку, дай на той перелаз. табе, дзяўчына, што я хадзіў даўно. А я ж табе, мой міленькі, плаціла, плаціла. А я ж табе, мой міленькі, плаціла, плаціла. Цалаваў маё лічэнька, я не пярэчыла. Дакладных звестак пра паходжанне назвы хутара не існуе, але калі меркаваць, што слова «балцкае», то «Збляны» азначае выцвілы вельмі стары. У 1627 годзе ў Зблянах налічвалася 38 двароў. Жыхароў чамусьці называлі загароднікі зблянскія. Мяркуецца, што загароднікі гэта ахоўнікі, але што яны вартавалі, невядома. Тут меўся млын і уніяцкая царква. У свой час князь Трубяцкой распрадаваў гэтыя землі мясцовым жыхарам. Цікава, што самым бедным дапамагалі выкупаць іх суседзі. У 1832 годзе Збляны перайшлі ва ўладанне князя Вітгенштейна. У 1834 тутэйшая уніяцкая царква сталася праваслаўнай. Я ў лузе не каліна росла, ці я ў лузе не прыгожа была. Взяли мяне, паламалі, да ў пучочкі павязалі. Так. Лепшы калектыў хутара Збляны сёння прэзентуе нам свае лепшыя песні. Ці я ў лузе не травіца росла, ці я ў лузе не зялёна была. Взяли мяне, пакашылі, да і ў копы палажылі. Така доля моя. У ранейшыя часы да сватаўства на хутары Збляны ставіліся вельмі сур'ёзна. Што тычыцца тэрміна кахання, тут яго папросту не існавала. Якая там... Хто панімаў, як гэта любоў? Я калі ж не цяпер, ці што стрэў, на заўтра ўжо ў ЗАГС вязе. А ўперад яшчэ бацькі скажуць, за каго ісці, як сваталі. Дзе каб зямля бліжэй была рабіць, бо пасагу ж дадуць зямлі. От і я ішла 8 кіламетраў. А моя маці, да не то каже, а моя маці, да не то каже. Как бы ни кокетничали многие артисты, но понятно, что для них очень важно признание публики и мэтров сцены. Очень важной вехой в моей судьбе было признание Тото Кутуньо, который на фестивале «Золотой шлягер» подошел ко мне и сказал, что я экстраординарна. Вяселле тут, на хутары Збляны, мела свае непаўторныя рысы. Некалі прыязджалі, вот там дядька ці які, кум ці што, на запытанне, што прыедзем у сваты. І дагаварваліся, на якую суботу, ехалі сваты. Малады браў свата, браў гарэлкі бачонак, літраў 20, і ехалі ў сваты. У сваты збіралі тады, маладая збірала сваю радню і сваталі. Назаўтра тады малады з маладою ехалі ў церкву, давалі на запаведзь. І бацюшка сколько тады, мусіць, нядзель 5 ці 6 чытаў тыя запаведзі каждую нядзелю, каб звянчаць маладых. Некалі ж малады ехаў вянчацца, трэба, каб дала яму жонка пад спод бельё полностью. Бельё кужолна некалі шылі, давалі. Коні прибирали, было по 4, по 5 дружков, и сват там, усей, музыканты ехали коньми, прибирали тые кони, застилали вазы вот такими хорошими вот зарубами. Некалі молодая приедзе, ідзе, уже ў парожі дрова накидают, каб молодая откинула, бо не откине дров, гусяй будут, и пояс кидала на дрова гэтые. На ранку устане, мясці хату там, хто ўжо, якая гаспадыня, што тоже пояс трэба было кідаць. Ой, пайду я выйду, выйду чиста поля, выйду чиста поля, дзе краса дзяўчына, ён кудравы поля. Напоминаю, что мы в Минской студии звукозаписи пытаемся отыскать песню для Виктории Олешко. И пока у нее определенные сложности. Ой, ну замечательный коллектив, мне очень нравится, как они душевно исполняют эти песни. Но пока для себя я ничего найти не могу. Будем слушать дальше. Голосна спявая, песнею чароўнай сердца закраная, сердца закраная. У 70-е гады ў вясковым статку было больш за 300 кароваў, якія ўсё лета пасвіліся за Нёманам. А мясцовыя жанчыны на чайках, тут так называюць чоўны, перапраўляліся на той бераг іх даіць. Вяртаючыся, жанчыны заўжды вудзілі рыбу, якой на тыя часы ў Нёмане вадзілася багата. Нёман быў падзелены на часткі, і заможныя сяляне бралі іх у арэнду. Як распавядаюць бабулькі, рыбу ў арандатараў куплялі заезжыя габрэі, якія на свята прывозілі назад у вёску селядзец. Самым бедным аддавалі з-пад яго расол. У 50-е тут была створаная рыбалавецкая арцель. Ой, там у полі сеется белый туман, там по зеленому гаю хлопец з дзяўчынай гуляў. Яны гулялі, гулялі, да іх цыганка прыйшла. Дай же мне правую ручку. Мы на хутары з Бляны Лідскага раёну слухаем песні тутэйшага калектыву. А я цыганам не веру, а я цыган не люблю. Выйди, цыганачка, з гаю, выйди, цябе я прашу. Цыганка з гаю не выйшла, праўду сказала яна. Милый цябе твой не любіць, сэрцу другая мила. Ой, там у полі сеется белый туман, там по зеленому гаю хлопец другою гуляў. Даўнішняе жыццё тут, на хутары, як і паўсюль на Беларусі, было цяжкое, але вельмі вясёлае. Артель была. Артель у нас была ў Зблянах. А мы, дети досужие были. Лазили. Бобры ведутся у нас много. Домиков настроили на рэчцы. Узгадваюць тут і старажытныя абрады, якія раней ладзіліся. На Пасху ходили спяваць по хатах. Велик святый. Это все ходили тут, хлопцы были тут, так, берем корзину, и там нас уже там, даже во, девчатам паненечку спевали. Добрый вечер, паненечка, примерно. Ну и там нас кто приглашал в хату, кто носил нам корзину, там яйка, что мог, то и давал. Ой, доня моя, чаго ложа крыпіць? Ой, доня моя, чаго ложа крыпіць? Ай, мамка моя, не на месте стоит. Мы продолжаем выбирать песню и параллельно знакомиться с Викторией Олешко. Осталось узнать ее планы на ближайшее будущее. Это и запись новых песен, пополнение репертуара, это, конечно же, и возможно съемки клипов. Ну а пока самым главным на данный момент для меня является сделать красивый кавер на шикарную белорусскую народную песню. Чаму не пришел, як месяц зышел, як я тебе ждала? Ці коня не мел, ці стежки не знал, ці мать не пускала. И коня я мел, и стежку я знал, и мать пускала. Младшая сестра бодай не взросла, сядейка сховала. Старшая сестра сядейка нашла, коня оседлала. Поезжай, братой, до девчины той. той, што цябе чакала. Паязджай, брат мой, да дзяўчыны той, што цябе чакала. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу. Довольно долго Вика пыталась определиться с выбором, и все-таки мы его сделали. Песня «Чаму не пришел» просто понравилась мне. Мелодия, текст, красивая. Я надеюсь, что и публике тоже понравится мой вариант. Чаму не пришел, як месяц зышел, як я тебе ждала. Ці коня не мел, ці стежки не знал, ці мать не пускала. Як вы самі пачулі, спяваць на хутары Збляны любяць і ўмеюць. Але, на жаль, надышоў час вяртацца ў сталіцу. Убачымся ўжо ў Мінску. Ну что ж, здесь в студии звукозаписи мы свою работу с Викторией Олешко тоже закончили. Вы слушаете новую версию песни «Чаму не пришел» и ждите нас ровно через неделю. Як месяц зышоў, я цябе чакала. Ці коня не меў, ці сцёжкі не знаў, ці мать не пускала. І коня я меў, і сцёжку я знаў, і маці пускала. Младшая сестра бадай не ўзрасла, сядзелька схавала. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу. Старшая сестра сядзелька знайшла, коня осядлала. Паязджай, брат мой, да дзяўчыны той, што цябе чакала. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, я цябе чакала. Ці коня не меў, ці сцёжкі не знаў, ці мать не пускала. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу.